19 красавіка 2002 года Орша вярнула свой старажытны герб. У гэты дзень наш герб стаў афіцыйным, хаця насамрэч сённяшні варыянт герба выкарыстоўваўся ўжо некалькі гадоў да таго, проста без паўнавартаснага афіцыйнага зацвярджэння. Сёння пагаворым пра аршанскі герб. Вось гэты герб, які сёння ў Оршы, але, напэўна, ў крышачку іншым варыянце першы раз з'явіўся ў нас яшчэ ў 1620 годзе. Больш за 400 гадоў таму кароль Рэчы Паспалітай і вялікі князь Жыгімонт Ваза надаў Оршы магдыбургскае права. Магдыбургскае права давала права на самакіраванне, што аўтаматычна прыводзіла да развіцця мясцовай гаспадаркі. Увогуле, разняволенне палітычных правоў часцей за ўсё прыводзіць да развіцця эканамічнага жыцця. У магдыбургскага права было два асноўных сімвала: ратуша, якая была і ў Оршы, і герб. Дык вось наш герб, які з'явіўся ў 1620 годзе, выглядаў наступным чынам. Зверху мальтыйскі роўнаканцовы крыж, а знізу паўмесяц. Тлумачэнне, чаму менавіта такі герб аказаўся аршанскім, іх ёсць некалькі, і ўсе яны дастаткова спрэчныя. Таму давайте абыдземся зараз без тлумачэнняў, скажам толькі, што падобныя гербы былі шырока распаўсюджаныя і па ўсёй Еўропе, і канкрэтна ў Рэчы Паспалітай. Пагаворваюць, што нават у Канстанцінопаля сімвал быў падобны на аршанскі. Дакладней наадварот, аршанскі падобны на канстанцінопальскі. Хаця Орша ж правіць мірам. Дык вось герб выкарыстоўваўся ў афіцыйных дакументах, але выяваў яго да нас дашло вельмі мала. Таму мы не ведаем, напрыклад, якіх колераў былі элементы герба. Тое, што крыж срэбны, паўмесяц залаты, а шчыт у гербе сіні, гэта ўжо рэканструкцыі з пэўнай доляй здагадак. Форма крыжа таксама ў некаторай ступені здагадка. Але сутнасць формы гэта не мяняе. Канешне, герб, атрыманы разам з магдыбургскім правам, гэта моцны сімвал, які нагадваў аршанцам пра свае правы. Таму расейскай імперыі ён быў не патрэбны. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай новыя ўлады знішчылі ратушу і памянялі герб. Ім стала выява 5 стрэлаў, накіраваных у розныя бакі, і частка двухгаловага арла зверху. Чаму 5 стрэлаў? Ды хто яго ведае? Адзінае псеўданавуковае тлумачэнне ад аўтара новага герба было ў тым, што горад быў заснаваны скіфамі, а яны выдатна стралялі стрэламі. Но, па-першае, не скіфамі створана Орша. Па-другое, не толькі скіфы выкарысталіся стрэламі. Па-трэцяе, не толькі стрэламі выдатна валодалі скіфы. Карацей, тлумачэнне такое сабе. Дарэчы, той жа аўтар прыдумаў герб Копысі, чорнага зайца, бо ў яго ўяўленні вакол Копысі чамусьці бегалі зайцы-мурыны. Хаця ў Копысе прыжыўся герб, халера з ім, а наш выглядаў вельмі штучна. Але і на гэтым справа з гербамі не скончылася. Савецкія ўлады таксама любілі перапісваць гісторыю. І яны зноў вырашылі памяняць герб. Трэці герб Оршы увогуле не вытрымлівае ніякай крытыкі. Ён быў зроблены рэальна абы як. На ім засталіся 5 стрэлаў, але пры гэтым дадаўся нейкі паўкруглы частакол, які насамрэч задумаўся як шасцяронка. Не дзіўна, што калі Беларусь атрымала незалежнасць, то аршанцы вырашылі аднавіць гістарычны герб. Можа быць, ён крыху з іншымі колерамі. Дапусцім, можа быць. Можа быць, форма крыжа не арыгінальная. Таксама можа быць. Але гэты герб, у адрозненне ад штучных стрэлаў і шасцяронак, з намі ад 1620 года. І не варта мяняць гістарычныя сімвалы.